Вітаю вас, гэта пара. На прайшоўшым працоўным тыдні самыя ўплывовыя палітыкі свету гутарылі пра Беларусь, прыгадвалі нашу краіну. І колькі б нас не пераконвалі, што Беларусь нязначная дзяржава, насамрэч, асабліва ў кантэксце вайны, Беларусь адна з самых важных дзяржаваў на зямлі, адна з самых важных тэрыторый. І тое, што Беларусь прыгадваюць, сведчыць, што ў нас так ці інакш адбудуцца гістарычныя падзеі. На пачатку працоўнага тыдня беларуская тэма гучала ў Кітаі. Прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда сустракаўся з Сі Цзіньпінам, абмяркоўвалі Беларусь, абмяркоўвалі гібрыдную правакацыю на беларуска-польскай мяжы. Крэмль дастаўляе мігрантаў, яны робяць экспарт хаосу, значыцца, спрабуюць узбудзіць Польшчу. Палякі вырашылі дзейнічаць мовай ультыматумаў, перакрыем памежныя пераходы, перакрыем транзіт. Кітайцы ў такой дзіўнай сітуацыі. З аднаго боку, відавочна, што яны хаўруснікі Расіі, яны зацікаўленыя ў дэстабілізацыі на захадзе. З іншага боку, ім важны экспарт у Еўрасаюз. А экспарт праходзіць праз гэтую беларуска-польскую мяжу. Вось і ўсё. Вось у такой сітуацыі, значыцца, Сі Цзіньпін. І пасля вось гэтых сустрэчаў, кансультацый, парадаў, канешне, эта гібрыдная правакацыя будзе сыходзіць, сплываць, таму што Расія залежная ад Кітая. Беларусы змогуць выязджаць з Беларусі пакуль яшчэ. Да моманту, калі пачнецца такая сапраўдная вайсковая эскалацыя, тут няма чаго хвалявацца. Ну а тое, што беларуская тэма падымаецца на такім сур'ёзным узроўні, Пекін, стейкхолдары геапалітыкі, сведчыць, што наша тэрыторыя вельмі важная. У Злучаных Штатах Амерыкі адбылася падзея, за якой сачыў увесь свет. Першыя дэбаты, электаральная кампанія Байден-Трамп. І Байден прыгадаў Беларусь, што Пуцін не будзе спыняцца, пойдзе далей, што будзе з Беларусю, што будзе з Польшай, з краінамі НАТО. Ці это агаворка была, ці агаворка па Фрэйду. Ужо так вот яны разумеюць, што ў прынцыпе Беларусь павінная быць у НАТО, што это частка заходняга света. І вы ведаеце, самыя ўплывовыя палітыкі свету падымаюць тэму Беларусі, таму што важная зноў-такі тэрыторыя, важная дзяржава. І гэты беларускі наратыў будзе падымацца ўсё больш і больш. Вось пабачыце, таму што справа ў Беларусі ідзе да эскалацыі, все гэта разумеюць, усе да гэтага рыхтуюцца. Днямі я меў дыскусію з амерыканскай прафесаркай беларускага паходжання. Яна спрабавала патлумачыць мне, што беларускі наратыў зусім нікому ў ЗША няма да гэтага справы, што ім важна Кітай, што ім важна, напрыклад, Ізраіль. Хоць Ізраіль меншы па тэрыторыі, меншы па колькасці насельніцтва, а Беларусь зусім не важная. Я спрабаваў патлумачыць, што это вялікая стратэгічная памылка, што ў 2020 годзе, калі беларускі народ сказаў, все, хочам пераменаў, хочам змены рэжыма, што на это патрэбна было, неабходна было адэкватна рэагаваць. Мне здавалася, наіўна, на жаль, што вакол гэтага атачэння Ціханаўскай, як толькі яна з'ехала, там найлепшыя кансультанты павінныя знаходзіцца, павінныя даваць парады, як атрымаць максімальны профіт з гэтай сітуацыі, як вывесці Беларусь з рызыкі. Нічога не было зробленае, Лукашенко паслаблены, Беларусь в расійскай арбіце, па сутнасці гібрыдная акупацыя краіны здарылася, так? Крэмль усё пашоў трымаць пад кантролем, нейкіх, значыцца, лейцаў на Крэмль не засталося. Ну і што, 22 год напад на Украіну. Это ўжо была канкрэтная нагода вырашаць беларускае пытанне. Тым больш, што расійскія войскі, яны былі здорава разбітыя тады вось у сакавіку 22 года, нічога не было зроблена. У 24 годзе мы маем сітуацыю, калі, даруйце, ядравая зброя магчыма ў Беларусі. Інфраструктура для захоўвання захаваная, завязуць за пару днёў у маскіровачных вагонах, это не праблема. І зробяць страшныя рэчы, якіх яшчэ не ведала гісторыя з беларускай тэрыторыі. Расейцы столькі інвеставалі ў Беларусь, і калі яны пойдуць на агрэсію, яны пойдуць на агрэсію. З тае прычыны, што на фоне пагаршэння эканамічнай сітуацыі у іх не застанецца іншага выхада, каб захаваць гэты агрэсіўны рэжым. Каб трымаць насельніцтва ў тонусе, патрэбная будзе вайсковая гісторыя, вайсковая агрэсія. І, канешне, з беларускай тэрыторыі, каб падставіць Беларусь, як бы так вот адсунуць рызыкі ад сябе, беларуская тэрыторыя ў першую чаргу. І пакуль яна не будзе выцягнутая з гэтай расійскай арбіты, вся Европа будзе пад пагрозай. Таму так ці інакш беларускае пытанне будзе вырашацца, будзе эскалацыя. І тут ёсць два сцэнары. Першы хуткі, другі, на жаль, працяглы.
Хуткі сцэнар гэта калі зараз ва ўкраіне захад пойдзе нарэшце на эскалацыю, дадуць усю зброю, якую просяць украінцы, гэтая зброя ёсць. Самалёты, там, сістэмы супрацьпаветранай абароны, все, што украінцы просяць. Па ідэі, паводле логікі, глядзіце, вот дэмакраты ў Злучаных Штатах у крытычнай сітуацыі. Байден вось-вось пойдзе ў астрал. Можа быць, яшчэ да гэтых выбараў. Што рабіць? Это все, это параза на 100% для іх. Вот перамога на выбарах, это самае важнае, гэта святое. У Афганістане атрымалі праблемы, ганебна выйшлі, як кажа Трамп. На Блізкім Усходзе праблемы. Вось ёсць шанс рукамі украінцаў, праз Украіну, значыцца, неяк рэабілітавацца перад гэтымі выбарамі, даць украінцам все, што яны просяць. І пачнецца, і пачнуцца вельмі такія дынамічныя працэсы, і, канешне, Беларусь ва ўсё гэта будзе ўцягнута, і беларускае пытанне хутка вырашыцца, калі будзе нанесеная Расіяй стратэгічная параза. Чым хутчэй, тым лепш. Другі варыянт, што Захад не пойдзе на падобнае, і расейцы все адно не будуць спыняцца. Вось яны зноўку адкусілі тэрыторыі ўкраіны. Яны адновяць войска, пойдуць далей. Гэта яшчэ большая пагрозы. І вось гэты беларускі плацдарм, з яго і вайсковай агрэсіяй, ядравыя пагрозы і гэтак далей, все гэта будзе ажыццяўляцца, таму рана ці позна пра пытанне будзе вырашанае. Датычна вось гэтага працяглага сцэнару паслухайце меркаванне аналітыка і грамадскага дзеяча Сергея Бульбы. И мне все ж таки подаецца, что просто для имитации для Путина, то Лукашенко надто сур'ёзна рыхтуецца. То бок это не просто имитация, на жаль, для Путина. То бок целая куча мерапрыемстваў, якія гавораць пастаяннае вот это навучанне. Все гавораць про тое, что все ж таки, что Лукашенко разумее, что уцягванне ў вайну непазбежна. Просто на якім фронте, на якім накірунку, вот это мы з вами не разумеем. А што ў іх у галаве, яно падкрэсліваю яшчэ раз. Яно відавочна, што ўлада вельмі сур'ёзна рыхтуецца. Мы пра гэта ўжо гаворым досыць даўно. Тым не менш, нападу не адбываецца. Як ты лічыш, якім чынам можа адбыцца гэты напад? Тым больш, што Украіна, мякка кажучы, ратуе Балтыю, стрымалі гэты расійскі наступ. Здавалася б, тут не да нападаў. Для чаго ён і якім чынам ён можа адбыцца? На сённяшні дзень мы з вами не ведаем, для чаго, таму што, напэўна, ўсё ж такі планы мяняюцца. Але ж глядзі, нават з этой самай ядзернай зброі нас, напрыклад, нашы афіцеры з Беларусі папярэджваюць, што ўсё ж такі яна можа быць бліжэйшым часам завезена. Прычым папярэджваюць пра дзве магчымасці. Ёсць это самае, аказваецца, вагоны, вельмі падобныя на пасажырскія, але ж, натуральна, там завешана ўсё фіраначкамі. Адзінае адрозненне, што калі ў пасажырскім мы памятаем, там дзвер такая аднастворчатая, што называецца, то ў такіх вагонах грузавых, якія косяць пад цывільныя, там дзве дзверы, яна двухстворчатая, каб можна было занесці нешта іншае. І таксама папярэджваю, што ёсць вагоны зробленыя пад рэфрыжэратары, што менавіта у двух таких типах вагонах можа ўсё ж таки быць дастаўлена этой спецБЧ для Іскандеру. Да. Куды можа быць нанесены гэты удар ядравай тактычнай зброяй па Ўкраіне, па Балтыі, па Польшы? Яны ж палякаў ненавідзяць. Як ты лічыш? Найбольшая верагоднасць, што ім усё ж таки трэба апраўдаць свой наступ на украінскім накірунку, ім трэба паказаць, што яны значна перамагаюць сур'ёзна. Я ўжо не раз гаварыў, што Расію вельмі хвалюе, напрыклад, Бескіды. Это Бескідскі тоннель, это Закарпатце. Цераз этот тоннель ідзе это самая асноўная пастаўка узбраення з Еўропы ва Ўкраіну. І русакі даўно крытычна яны глядзяць. Яны разумеюць, што калі яны проста адпрацоўваюць ракетамі па чыгунцы, то, ў прынцыпе, это нават некалькі гадзін для таго, каб украінцы аднавілі. Паклалі новыя рэйкі, новае палатно, ўсё нармальна. А Бескідскі калідор, эту гару яны лічаць, калі па ёй лупануць якраз ядзернай бомбачкай, да, што это на сур'ёз і надоўга спыніць пастаўкі заходняй зброі ва Ўкраіну. То бок мы не можам выключаць, што адзін з накірункаў якраз можа быць гэты аб'ект. Так.
Ну вот што тычыцца Беларусі, а ці не здаецца табе, што Беларусь якраз таки можа застацца разменнай манетай, нават у разе там, скажем так, перамогі Украіны, што яны Беларусь дадуць проста Крымлю, што вот як кампраміс. Можа такое быць? На жаль, такое цалкам верагодна. Таму што ніхто не хоча то самае ў тых жа Злучаных Штатах, калі тамашні гаворыш пра нейкі сілавы варыянт у Беларусі, усе адразу это самае адхрышчваюцца, таму што ўсе разумеюць, хопіць адной вайны ва ўкраіне, то бок ніхто не хоча, каб вайна яшчэ была ў Беларусі. І тут, на жаль, нам з вамі трэба разумець, што калі ну вот Расія на сённяшні дзень будзе закрывацца жалезным занавесам, то мы трапляем менавіта вот на Расію з расійскага боку. Ніхто за нас змагацца не стане. Россия может взять тайм-аут на зноўку на 5-7 гадоў. За этот час як бы подтянуть свою и материально-техничную базу и, скажем так, подрыхтовать новых мобиков, новые узброенные силы фактично поднять и пайсці зноўку. Я глядзіце, вот у 14 годзе яны адкусілі кавалачак Украіны, адкаціліся. 22-м адкусілі кавалачак. Зараз яны таксама могуць адкаціцца і паставіць задачу ўжо на наступны раз. Але ж я уже вельмі спадзяюся, што ўвесь свет канчаткова зразумее, што Расія это не дамоваздольная краіна. Любая дамоўленасць з ёй, яна нічога не вартая. То бок калі пачнецца ўжо пасля гэта змушанае замірэнне трэцяя фаза вайны, то я спадзяюся, увесь астатні свет уже будзе гатовы для таго, што ўсё ж такі трэба ствараць міжнародную коалицию. И вот про что я говорю, Берлин 1945-го переносится в Москву, не ведаю, якога там 28-го, 29-го, 30-го. И у нас тогда з'является только один шанец на вызволение, это менавіта, калі ўсё ж таки будзе яшчэ одна хваля эскалации, и калі ўсё ж таки международная коалиция пойдзе вызволяць ўжо это самое, пойдзе вот этим маршем на Москву, вот тады у нас з'яўляецца шанец, што ўсё ж таки Беларусь будзе вызволена менавіта вонкавым мячаністам. На сённяшні дзень унутранага патэнцыялу я, на жаль, не бачу. Гэты сцэнар ад Сергея Бульбы гучыць змрочна, 28-30 год, што это ў Беларусь будзем з кіём вяртацца ўжо такімі пажылымі людзьмі. Я спадзяюся, што ўсё будзе разгортвацца куды хутчэй, таму што і вайсковы аспект. І людзі ўнутры Беларусі могуць узбудзіцца. Вось глядзіце, Захад закрушвае паціху гайкі расейцам з экспартам нафты, так што ў іх там увогуле ёсць? Эканоміка на вайсковых рэйках. Эканамічная сітуацыя будзе пагаршацца, гэта будзе тут жа адбівацца на Беларусі, таму што эканоміка Беларусі залежная ад расейскай. Бачыце, у Расіі удар па этой маскоўскай біржы, не ведаюць, як ацэньваць рубель. Это все прывядзе да наступстваў, якія будуць адбівацца на Беларусі, дзе пакуль усё стабільна, так? І ў плане дабрабыту стабільна. І, канешне, людзі пачнуць задаваць пытанні, людзі могуць узбудзіцца. Ну і, канешне, вайсковы аспект. Калі пачнецца, это не зможа абысці Беларусі. Лукашенко разумее гэтую сітуацыю, рыхтуецца да эскалацыі. Якую мы маем сітуацыю? Так, частку ўлады ён страціў, так, вайсковае пытанне ён не можа вырашаць. Фактычна, знешнюю палітыку, такі сабе ўплыў на знешнюю палітыку. Унутраная палітыка ўжо, даруйце, настваралі прарасійскіх сілаў партый. Маладая гвардія, Белая Русь, дзе кіруюць па сутнасці прарасійскія імперцы, якія бы не супраць у склад Расіі ўвайсці. Такая пагрозлівая сітуацыя для номенклатуры Лукашэнкі. Так, яны ўмацоўваюцца праверанымі кадрамі, некаторых проста дастаюць гэтыя старыя кадры з кладоўкі, як Наталью Петкевіч, колькі яе ўвогуле не было ў беларускай палітыцы. Больш за 10 гадоў мінула. Фактычна, так? Апошнія гады жыла ў Злучаных Штатах Амерыкі. Дарэчы, я з этой Петкевіч меў асабістыя праблемы, не падабаліся ёй мае артыкулы. З-за гэтага я вылецеў з газеты, галоўны рэдактар вылецеў, яшчэ адзін журналіст, такая жалезная ледзі. І вось яе дасталі з кладоўкі, так, з амерыканскай кладоўкі. У Злучаных Штатах Амерыкі жыла, напэўна ж вывучыла ангельскую мову, і это таксама інструмент для перамовы з амерыканцамі, мне здаецца. Бездапаможнага міністра замежных справаў Алейніка безініцыятыўнага замянілі на Максіма Рыжынкова. Это таксама з прыцэлам перамаўляцца з Захадам. Хочуць вярнуцца да старой канфігурацыі 2010-х гадоў.
там лібералізація нібито, пацяпленне адносінаў з Захадам. Пабачыце, запусцяць варыянт гандлю палітвязнямі ў хуткім часе, я так думаю. Ну, узмацнілі, от кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта паставілі Дмітрия Крутога, атрымліваецца, Лукашенко лічыць яго сваім чалавекам. Я-то думаў, што яго ўжо ў Маскве апрацавалі, што ён ужо абрусеў, тут гатовы далучацца ў склад Расіі, но, відаць, за ім там прыглядаў Александр Шпакоўскі, які мае сентыменты да Лукашэнкі, все ж такі, хоць і з Карпянковым сябруе. Ну, напэўна, от Шпакоўскі палічыў, што не, што все-таки Круты, это чалавек Лукашэнкі, параіў. І вось кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта рыхтуецца да новай канфігурацыі, умацоўваюць кадры, адданыя Лукашэнку. Ну, конечно, это не спадабаецца Крымлю, вот гэтыя планы. Не спадабаецца пракрэмлёўскім генералам, і от варыянт міжусобіцы ў Беларусі, я думаю, ён магчымы. Лукашенко, атрымліваецца, амаль усе ягоныя генералы пракрэмлёўскія. Ён нядаўна, на мінулым тыдні, новых напладзіў, так, раздаваў вайсковыя званні генерал-маёраў, напэўна, змену рыхтуе, калі атрымаецца выжыць у міжусобіцы. Ну, цікавыя нас чакаюць падзеі, і я ўжо маўчу пра вайсковыя падзеі, якія наўпрост паўплываюць на Беларусь. І да гэтай эскалацыі все, рэжым, цверазее цывілізаваны свет паціху, разумее важнасць Беларусі, беларускі наратыў будзе гучаць усё часцей. Ну, расейцы это зразумела, яны даўно важнасць Беларусі разумеюць. Таму, шаноўныя сябры, я думаю, што ну, найбліжэйшым часам, не найбліжэйшым часам, магчыма, найбліжэйшым, ці ў наступныя гады Беларусь могуць чакаць самыя непрадказальныя працэсы, падзеі. Вы той, хто сочыць за каналам Пара, я ў прынцыпе магчымыя сцэнарыі пісаў. Лічыце вы іх рэзкімі ці не рэзкімі? Нешта такое будзе рэалізавана так ці інакш. І у тым ліку не толькі от Лукашенко, там, краінам Захада, Расіі, а і нам трэба рыхтавацца да новай канфігурацыі, да самых непрадказальных падзеяў, якія абавязкова адбудуцца.